Святар загінуў пад коламі. Беларусам забаранілі пазычаць валюту. Жанчына забіла палюбоўніка, пакуль муж быў у заробках у Расіі. Што яшчэ падаражэе ў Беларусі і новая метадычка ідэолагаў пра Чарнобыль. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Стала вядома, што ў Менскім раёне пад коламі аўтамабіля загінуў 75-гадовы праваслаўны святар. Трагедыя адбылася 21 красавіка ўвечары на трасе Менск-Дзяржынск. Протаірэй Уладзімір Бадзюлькін спрабаваў перабегчы 8-палосную дарогу каля Фаніпалю, нягледзячы на тое, што побач быў падземны пешаходны пераход. У выніку яго збіла 25-гадовая кіроўца «Фольксвагена» «Гольф», якая ехала ў бок Менску. Ад атрыманых траўмаў мужчына загінуў на месцы. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу. Калі віну віноўцы дакажуць, ёй пагражае да 5 гадоў абмежавання волі. Уладзімір Бадзюлькін быў вядомым святаром, служыў з 1990 года, заснаваў храм у Фаніпалі і ў 2006 быў узведзены ў сан протаірэя. Развітанне з ім адбылося сёння. Нацбанк прыдумаў новае абмежаванне ў валютных пазыках. Паводле закону аб зменах законаў у пытаннях займаў, з сённяшняга дня забараняецца пазычаць, дарыць або перадаваць у спадчыну валюту людзям, якія не ёсць блізкімі сваякамі. Таксама цяпер нельга афармляць пазыкі з прывязкай да валютнага курсу або выкарыстоўваць так званыя умоўныя адзінкі. Усе такія дамовы не будуць мець юрыдычнай сілы. Выключэнне зроблена толькі для блізкіх родзічаў, мужа, жонкі, бацькоў, дзяцей ды іншых сямейнікаў. У Нацбанку тлумачаць, што такія захады скіраваныя на далейшую дэдаларызацыю эканомікі. Паводле прадпрымальніка і вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце Аляксандра Кнырowicza, кантраляваць такія ўгоды будзе складана, а людзі ўсё роўна знойдуць спосабы пазычаць адно аднаму грошы ў доларах або еўрах. Эксперт упэўнены, што кантраляваць угоды наўрад ці атрымаецца. Галоўная рызыка ў выпадку канфлікту – вярнуць доўг без афіцыйнай дамовы стане значна цяжэй. У Лідзе судзяць 37-гадовую жанчыну за забойства палюбоўніка. Трагедыя адбылася сёлета 15 студзеня. Паводле следства, жанчына разам з сужыцелем ужывала алкаголь у сябе дома. Пазней яна засталася на кухні і вяла стрым у тык-ток, размаўляла онлайн з іншым мужчынам. Сужыцель пачуў размову, пачаў выказваць прэтэнзіі. Узнік канфлікту. У ходзе сваркі жанчына схапіла нож і нанесла яму удар у сэрца. Мужчына памёр на месцы. Экспертыза паказала, што ў крыві абвінавачанай было амаль 2,5 прамілі алкаголю. Жанчына была ў афіцыйным шлюбе. Ейны муж у гэты час працаваў у Расіі і не ведаў пра паралельныя стасункі жонкі. У Гомлі і вобласці масава закрываюцца кіёскі Белсаюздруку. Жыхары ў соцсетках скардзяцца, што ў некаторых раёнах яны ўжо не працуюць. Выказваюць меркаванне, што прычына ў цяжкім фінансавым становішчы прадпрыемства. Карыстальнікі мяркуюць, што сетку могуць далучыць да Белпошты, і тады друкаваную прадукцыю будуць прадаваць у паштовых аддзяленнях. Звесткі на сайце гомельскага філіялу Белсаюздруку часткова пацвярджаюць скарачэнні. Калі раней у Гомельскай вобласці налічвалася больш за 190 кіёскаў, то на пачатак 2026 года было ўжо толькі каля 60 аб'ектаў. Эксперты адзначаюць, што закрыццё можа працягвацца і далей. Пры гэтым праблемы назіраюцца і ў Белпошце. У некаторых населеных пунктах нават прадаюць будынкі аддзяленняў. Гэтак, напрыклад, у Лоеве будынак пошты давялося выставіць на продаж. Зірніце на прыгажуна, якога заўважылі блізу вёскі Машчоная ў Дзяржынскім раёне. Здымацца жывёліна не пажадала і грацыёзна пабегла ўдалечынь. Без каментара. Ад прэзерватываў да падарожжаў. У Беларусі могуць падаражаць амаль усе прадукты і паслугі з так званым нафтавым следам. Сусветныя цэны на нафту выраслі пасля эскалацыі на Блізкім усходзе і блакавання Хормузскай пратокі. Барэль брэнту на піку дасягаў $118, цяпер ён каштуе каля 100. Нягледзячы на льготныя пастаўкі расейскай нафты, у Беларусі ўжо падаражэў бензін. Даражэць могуць гумовыя і пластыкавыя вырабы, медычныя тавары, касметыка, будаўнічыя матэрыялы і нават папера. Пад удар трапляе і імпарт. Усё, што даражэе ў свеце, будзе даражэць і ў Беларусі, незалежна ад дзяржаўнага рэгулявання. Не абміне гэта і айчынную прадукцыю, бо яна залежыць ад замежных кампанентаў.
Рост цэнаў можа быць паступовым, бо пакуль вытворцы маюць запасы. Аднак калі канфлікт зацягнецца, падаражэе практычна ўсё. Ужо цяпер авіякампаніі павышаюць цэны квіткоў і скарачаюць рэйсы. Напрыклад, лоўкостер Ryanair надоечы папярэджваў, што калі блакада Хормузскай пратокі не будзе знятая, то ўжо ў траўні ці ў чэрвені еўрапейскія аэрапорты сутыкнуцца з перабоямі ў пастаўках паліва. Падарожжы могуць стаць значна даражэйшымі. Падрабязнасці і меркаванне эканамічнага аглядальніка аўтара праграмы «Оптимум» на канале «Беларусы і рынак» Андрэя Махоўскага чытайце на сайце Белсату. Праз 40 гадоў пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС лукашэнкаўскі рэжым прапаноўвае новую інтэрпрэтацыю катастрофы. У свежай метадычцы для ідэолагаў сцвярджаецца, наступствы нібыта ўжо пераадоленыя, а рызыкі мінімальныя. Тэму падаюць па-рознаму для розных аўдыторыяў, для інтэлігенцыі праз геапалітыку і параўнанні з НАТО, для рабочых, як прыклад эфектыўнага кіравання Лукашэнкі. Для моладзі ж рэкламуюць новыя магчымасці, маўляў, праца ў пацярпелых рэгіёнах дае бонусы і кар'ерны рост. Асобны акцэнт на тэзісе, што Беларусь, маўляў, справілася сама. Факты ж паказваюць іншае. У ліквідацыі наступстваў удзельнічалі структуры СССР, а пасля ААН, Сусветны банк і дзясяткі міжнародных арганізацый. Мільёны долараў дапамогі і праграмы аздараўлення дзяцей ішлі гадамі. У метадычцы ідэолагаў сцвярджаецца таксама пра поўны кантроль і ніводнага выпадку забруджанай прадукцыі. Аднак незалежныя праверкі і звесткі кантролю паказваюць, перавышэнні дагэтуль фіксуюцца. Асабліва ў грыбах, ягадах і прадуктах прыватных гаспадарак. Ідэолагі ж заяўляюць, што рызыкі зведзеныя да мінімуму, але эксперты нагадваюць, радыяцыя дзейнічае дзесяцігоддзямі. Наступствы нераўнамерныя і для часткі насельніцтва рызыка вышэйшая за сярэднюю. Ну і ідэалагічная вішенька на торце. Рэжым спрабуе выкарыстаць Чарнобыль як аргумент на карысць атамнай энергетыкі. Маўляў, трагедыя навучыла асцярожнасці, а сучасныя атамныя станцыі, як БелАЭС, гэта ўжо прынцыпова іншы ўзровень бяспекі. Аднак спецыялісты падкрэсліваюць, абсалютна бяспечных АЭС не існуе, а рызыкі і праблемы ядравых адкідаў нікуды не знікаюць. Меркаванне экспертаў пра актуальныя наступствы выбуху на Чарнобыльскай АЭС чытайце ў грунтоўным матэрыяле Ганны Калтыгінай на belsat.eu. Кіраўніка івент-агенцтва «Тэрагруп» Андрэя Ярашевіча арыштавалі і вінавацяць у здрадзе дзяржаве. Паводле версіі сілавікоў, 42-гадовы бізнэсовец збіраў інфармацыю пра наваполацкую калонію нумар 1, у тым ліку персанальныя звесткі працаўнікоў і ўмовы ўтрымання зняволеных. Сцвярджаюць, што гэтыя звесткі маглі перадавацца ініцыятыве «Белпол». Ярашевічу і ягонаму бізнес-партнёру інкрымінуюць таксама фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці і крадзеж у асабліва буйным памеры. Следства заяўляе, што праз кампанію нібыта фінансаваліся структуры, прызнаныя рэжымам экстрэмісцкімі «Тэрагруп Івент» і «ССЛ Продакшн». Андрэй Ярашевіч быў затрыманы ў сакавіку 2025 года і з таго часу застаецца ў СІЗА. Яго бізнес-партнёр таксама пад вартаю. Сузаснавальнік беларускай «Тэрагруп» Віталь Крыўко жыве цяпер у Польшчы. Там ён адкрыў аднайменнае івент-агенцтва. МУС абвясціла выбарчыя спісы ўдзельнікаў будучых выбараў у каардынацыйную раду так званымі экстрэмісцкімі фармаваннямі. Пастанова была ўхваленая КДБ яшчэ 16 красавіка, але ў пераліку яна з'явілася толькі цяпер. У спіс уключылі 6 з 9 выбарчых спісаў, сярод іх «Ваш голас», «Наступ», «Хопіць баяцца» і «Рух Воля», аб'яднаная грамадзянская платформа і блок беларускіх палітычных зняволеных «Беларусы дзеяння». Сілавікі апублікавалі імёны ўдзельнікаў, а таксама звязаныя з імі інтэрнэт-рэсурсы. Раней экстрэмісткай ужо прызналі платформу «Тры сланы», дзе размяшчаецца інфармацыя пра выбары ў КР. Выбары ў каардынацыйную раду плануюць правесці з 11 да 17 траўня. На іх зарэгістравана каля 180 кандыдатаў. Гэты беларускі пісьменнік ведаў 6 моваў і быў адным з самых публікаваных у БССР. 140 гадоў таму нарадзіўся знакаміты беларускі пісьменнік, паэт, публіцыст і мовазнаўца Змітрок Бядуля. Ён працаваў з Купалам, сябраваў з Кузьмой Чорным, а ў ягонай кватэры некаторы час жыў Максім Богданович. Кароткі аповяд пра яго ў нашых сацыяльных сетках.
На гэтым развітваюся, стаўце лайк і подписывайтеся на канал, чытайце сайт Белсату. Акрамя гарачых навінаў, там шмат цікавай і карыснай аналітыкі. Да пабачэння.